Вітаю, сябры! Ну як вы? Гатовыя слухаць новую гісторыю пра піппідовую панчоху? Тады пачынаем. Піппі сядзіць на брамцы і лазіць па дрэвах. Перад вілай на пракудзілай сядзелі Піпі, Томі і Аніка. Піпі сядзела на адным слупе брамкі, Аніка на другім, а Томі сядзеў на самой брамцы. Стаяў цёплы цудоўны дзянёк напрыканцы жніўня. Грушавае дрэва, якое расло проста ля брамкі, так нізка апусціла свае галіны, што дзеці маглі без аніякага клопату зрываць салодкія жоўта-чырвоныя грушкі. Дзеці ласаваліся і выплёўвалі агрызкі на дарогу. Віла на пракудзіла знаходзілася акурат там, дзе гарадок заканчваўся, і пачыналася сельская мясцовасць, і вуліца пераходзіла ў вясковую дарогу. Гараджане любілі прагульвацца ў бок вілы на пракудзіла, бо там пачыналіся самыя прыгожыя мясціны. Акурат, калі дзеці сядзелі там і елі грушы, па дарозе з горада прыйшла дзяўчынка. Убачыўшы дзяцей, яна спынілася і спытала: «Ці не праходзіў міма вас мой тата?» – сказала Піпі. «Як ён выглядаў? Такі з блакітнымі вачыма?» «Ага», – адказала дзяўчынка. «Такі сярэдняга росту, ні за высокі, ні за нізкі?» «Ага», – сказала дзяўчынка. «Такі ў чорным капелюшы і ў чорных чаравіках?» «Ну, менавіта», – нецярпліва сказала дзяўчынка. «Не, такога мы не бачылі», – упэўнена сказала Піпі. Дзяўчынка збянтэжана пайшла далей, не сказаўшы ні слова. «Пастой!» – крыкнула Піпі ей услед. «Ці ёсць у яго лысіна?» «Дакладна няма», – злосна адказала дзяўчынка. «Пашанцавала яму», – сказала Піпі і выплюнула агрызак. Дзяўчынка хутка пайшла прэч, але Піпі зноў крыкнула: «А ў яго яшчэ такія незвычайна вялікія вушы вісяць да плячэй». «Не», – сказала дзяўчынка, абярнуўшыся загаломшаным выглядам. «Няўжо ты маеш на ўвазе, што міма сапраўды праходзіў дзядзька з такімі вялікімі вушамі?» «Ніколі не бачыла нікога, хто праходзіў бы вушамі», – сказала Піпі. «Усе, з кім я знаёмая, ходзяць нагамі». «Фу, якая ты няўважная дурніца! Я маю на ўвазе, ці сапраўды ты бачыла дзядзьку, які меў бы такія вялікія вушы?» «Не», – сказала Піпі. «Людзей з настолькі вялікімі вушамі не існуе, бо тады вушы занадта кідаліся б у вочы». «Ну вось, як бы гэта выглядала? Гэта немагчыма. Прынамсі, не ў гэтай краіне», – крыху падумаўшы, дадала яна. «У Кітаі ўсё крышачку інакш. Аднойчы ў Шанхаі я бачыла дзядзьку з такімі вялікімі вушамі, што яны былі яму за плашч. Ага, калі ішоў дождж, ён проста залазіў пад свае вушы, і яму было там цёпла і утульна, хоць вушы пачуваліся так сабе. У асабліва гадкае надвор'е пад сваімі вушамі ён ладзіў прытулак для сяброў і знаёмых. Схаваўшыся там, яны заводзілі тужлівыя песні, пакуль знадворку бушавала непахаць. Вельмі ўжо яго любілі за ягоныя вушы. Хай-шан звалі яго. Бачылі б вы, як той Хай-шан раніцай імчаўся на працу, ён заўсёды прыходзіў у апошнюю хвіліну, таму што надта любіў паспаць зранку падолей. І вы проста не ўяўляеце, наколькі міла выглядала, калі ён імчаўся, а за ім, як два вялікія жоўтыя ветразі, развіваліся ягоныя вушы. Дзяўчынка спынілася і толькі слухала Піпі, разявіўшы рот. Томі і Аніка ўжо больш не маглі есці грушкі, яны таксама слухалі ва ўсе вушы. «Лухта!» – абурылася дзяўчынка на дарозе і пайшла, і больш ужо не абарочвалася. «Што за легкаверны народ!» – сказала Піпі, і яна крыкнула ўслед дзяўчынцы: «Не бачылі мы твайго тату, за ўвесь дзень не бачылі ніводнага лысага. Але ўчора іх прайшло міма 17 штук пад ручкі». Сад Піпі быў проста чароўны. Дагледжаным ён не быў, хутчэй наадварот, але там расла цудоўная, ніколі не стрыжаная трава, і цвілі старыя ружавыя кусты з безліччу белых, жоўтых і ружовых руж, не надта прыгожых, але з дзівосным водарам. Таксама там расло даволі шмат пладовых дрэў, і найлепшае,
некалькі пракаветных дубоў і вязаў, па якіх здорава было лазіць. У садзе Томі і Анікі дрэваў для ляжання бракавала, а мама заўжды вельмі баялася, што дзеці зваляцца і паб'юцца. Таму раней яны лазілі не так шмат. Але цяпер Піпі сказала: «А ці не залезці нам на гэты дуб?» Томі імгненна саскочыў з брамкі ў захапленні ад гэтай прапановы. Аніка крыху больш вагалася, але, убачыўшы на камлі вялікія наросты, на якія можна было б апірацца, яна таксама падумала, што было б здорава паспрабаваць. За пару метраў над зямлёй дуб дзяліўся на два камлі, і на разглінаванні ўтвараўся як бы маленькі пакойчык. Неўзабаве ўсе трое дзяцей ужо сядзелі там. Над іх галовамі зялёнай столлю раскінулася вершаліна дуба. «Мы маглі б папіць тут кавы», – сказала Піпі. «Я зганяю на кухню, звару трошкі». Даволі хутка Піпі управілася з варкай кавы. А булачкі яна спякла яшчэ учора. Яна стала пад дубам і пачала падкідваць кубкі. Томі і Аніка іх лавілі, а часам лавіў дуб, таму два кубачкі пабіліся. Але Піпі збегла па новыя. Затым настала чарга булачак. Яны так і лёталі ў паветры, але не разбіваліся. Нарэшце Піпі залезла наверх з кававым жбанком у руцэ. Вяршкі ў яе былі ў бутэльцы, а цукар у скрыначцы. «Ніколі кава не смакавала так добра», – думалі Томі і Аніка. Дома ім не дазвалялі піць каву, толькі ў гасцях, а цяпер яны акурат былі ў гасцях. У Анікі кава трошачкі пралілася на калені. Спачатку было цёпла і мокра, а потым зрабілася холадна і мокра. Але Аніка сказала, што нічога страшнага. Калі каву выпілі, Піпі пакідала кубачкі ўніз на траву. «Хачу праверыць, наколькі трывалую парцаляну робяць зараз у нашыя дні», – сказала яна. Адзін кубачак і ўсе тры сподкі нейкім дзівам ацалелі. У жбанка для кавы толькі носік адбіўся. Раптам Піпі ўзяла і палезла вышэй па дрэве. «Вы толькі паглядзіце, што тут!» – крыкнула яна. «Дуб унутры пусты!» Проста ў камлі было вялікае дупло, небачнае дзецям за лістотай. «Ой, а можна і мне паглядзець?» – спытаў Томі. Але адказу ён не атрымаў. «Піпі, ты дзе?» – крыкнуў ён устурбавана. І тут яны пачулі голас Піпі, але не зверху, а глыбока знізу. «Я ўнутры дрэва, дупло даходзіць да зямлі. Калі я гляджу ў шчыліну, то бачу жбанок для кавы знадворку». «А як ты зараз вылезеш?» – крыкнула Аніка. «А я ніколі не вылезу», – адказала Піпі. «Застануся тут да пенсіі, і вы будзеце скідваць мне ежу праз дупло. 5-6 разоў на дзень». Аніка заплакала. «Што за гора журба?» – спытала Піпі. «Спускайцеся лепей сюды таксама, будзем гуляцца, быццам мы гібеем у астрозе». «Ні за што», – сказала Аніка. Дзеля бяспекі яна зусім злезла з дрэва. «Аніка, я цябе бачу праз шчыліну», – крыкнула Піпі. «Не наступі на кававы жбанок. Гэта прыстойны жбанок паважнага веку, ніколі нікому шкоды не рабіў, не ягоная віна, што ў яго больш няма носіка». Аніка наблізілася да дрэва і праз шчылінку ўбачыла кончык пальца Піпі. Гэта яе вельмі суцешыла, але яна ўсё адно трывожылася. «Піпі, ты сапраўды не можаш выбрацца?» – спытала яна. Палец Піпі знік, і ўжо праз якое імгненне яе твар паказаўся з дупла ў дрэве. «Напэўна, магу, калі добра пастараюся», – сказала яна і развяла лістоту рукамі. «Вылезці было так лёгка», – сказаў Томі, які ўсё яшчэ заставаўся на дрэве. «Тады я таксама хачу спусціцца трошкі пагібець». «Думаю, усё-ткі мы возьмем драбіны», – сказала Піпі. Яна вылезла з дзіры і спрытна спаўзла на зямлю. Потым збегла па драбіны, зацягнула іх на дрэва і спусціла ўніз у дупло. Томі дзіка хацеў трапіць у дупло. Ускараскацца да яго было сапраўды цяжка, бо дупло знаходзілася высока, але Томі быў смелы. Таксама ён не забаяўся залезці ў цёмную паражніну. Аніка ўбачыла, як ён знік,
і расхвалявалася, ці ўбачыць яго калі-небудзь. Яна паспрабавала зазірнуць у шчыліну. «Аніка!» – пачула яна голас Томі. «Ты не уяўляеш, як тут цудоўна! Абавязкова залазь сюды! Гэта зусім бяспечна, калі ёсць драбіны, па якіх можна спусціцца. Калі ты хоць раз залезеш, потым ужо не захочаш рабіць больш нічога». «Ты упэўнены?» – спытала Аніка. «На ўсе 100!» – сказаў Томі. Тады Аніка з дрыготкай у нагах зноў ускараскалася на дуб, і Піпі дапамагла ёй адолець апошні самы складаны адрэзак. Аніка крыху адхіснулася, убачыўшы, як цёмна ўнутры дрэва, але Піпі трымала яе за руку і падбадзёрвала. «Не бойся, Аніка!» – пачула яна Томі знізу. «Я бачу твае ногі, калі ты будзеш падаць, я цябе злаўлю». Але Аніка не ўпала і шчасліва спусцілася да Томі. Праз імгненне следам спусцілася Піпі. «Ну хіба не здорава тут?» – спытаў Томі. І Аніка вымушана была прызнаць, што сапраўды здорава. Тут зусім не было так цёмна, як чакала яна, бо праз шчыліну прабівалася святло. Аніка падышла да яе і праверыла, ці зможа і яна ўбачыць жбанок для кавы на траве знадворку. «Тут у нас будзе хованка», – сказаў Томі. «Ніхто не здагадаецца, што мы тут. А калі нас будуць шукаць знадворку, мы зможам глядзець на іх у шчыліну і смяяцца. І можам узяць дубчык, прасунуць праз шчыліну і казытаць іх», – сказала Піпі, «каб яны думалі, што гэта прывіды». Уявіўшы гэта, дзеці так развесяліліся, што разам абняліся ўсе трое. І тут прагучаў гук гонга, які азначаў, што Томі і Аніцы трэба ісці дадому абедаць. «Эх, што за дурата!» – сказаў Томі. «Нам трэба ісці дадому. Але мы прыйдзем сюды заўтра, як толькі вернемся са школы». «Прыходзьце!» – сказала Піпі. Яны палезлі наверх па драбінах. Спачатку Піпі, потым Аніка і апошнім Томі. І гэтак жа спусціліся з дрэва. Спачатку Піпі, потым Аніка і апошнім Томі. Ну вось, мои даражэнькія, з Піпі заўсёды адбываюцца самыя дзіўныя рэчы. То яна распавядае неверагодныя гісторыі, то п'е каву на дрэве, то знаходзіць у старым дубе сапраўдную таямнічую хованку. Калі побач ёсць добрыя сябры, то нават звычайнае дрэва можа стаць замкам, дупло таемнай пячорай, а просты дзень сапраўднай прыгодай. Ну а зараз час адпачываць. Няхай вам сняцца вялікія дрэвы, таемныя хованкі і добрыя сябры побач. Салодкіх сноў, хлопчыкі і дзяўчынкі.